Так. Давай ручки. И лист. Тру. Белый котик, малыш, беляш, где беляш? Ляжить? А где ляжить? Где беляшить? Беляшик, где беляшик? Ось ён. Задавайте питання беляшу. Беляш, як у тебе проходит день? Не уходи. Як у тебя день проходит? Ой, беляшик. Ты что, описал себе щочку? Чому у тебе тут жовтенькое, а? Чого гэта у беляшика тут така жовт? Ой! Хто? Нуль онлайн, але хтосьці штосьці піша? О, як гэта можа быць? Скажи, беляшик. Скажи, мяу. Гэта дзікі лясны кот. Норвежский. О, батя быт! О, беляш тебе глядить, батя быт. Скажи ему что-нибудь. О, який суровий коментар від беляша. Я такого не чекав. Б-б-б-б-б. Беляш, у тебе є кліщі? Нема? Такий ти, беляш, ді беляш. Венечки покажите, стрым, и он може не ведать, а он хоче ведать, что ідзе стрым. Я ведаю Веню, и он такий человек. Беляш, ты брудноносый! У тебя не белый нож. Беляш, ты куды? Беляшек стаміўся ўжо. Такі ён дзе беляш. Сядзіць, думае. Вырашыў сесці на лаву. Беляш! Куды ты идешь? О, no! Беляш! Ты куды? Это ж альтанка. Тут іншы выход. Тут ёсць іншае выйсце, беляш. Чаму ты паўзеш туды? Вось выход. А тут выйсце. Куды хочаш, выходзь. Але ты паўзеш. Беляш, гэта ж не лазня. О, мама мія. О. Чык. Я зрабіў адметны момант з дзе беляшом. Беляш, ты што, вавёрка? Беляш, иди сюды. Куды ты пополз? Куды ты хочешь, беляш? Злазишь уже, все. Белый котик. Дикий лясный кот. Шок. Дикий лясный кот. Оу. Шукае. Што ён шукае? Няўжо ён шукае мяне? Толькі не гэта, ён жа мяне зжарэ. Беляш! Беляш, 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 беляш. Табе ўсё роўна. Такі ты, беляш. Всё, папоўз на дрэва. Гэтая вавёрка, вы толькі паглядзіце на яе. Сапраўдная вавёрка. О, где ты? Где ты, беляш? Беляш? Ты тут? О, я бачу нешта беленькое. Ты под землей, беляшик. Что ты там робишь? Звычайны дебеляш у звычайнай падлозе танцы. Ха, звычайная справа атрымоўваецца, так. Пам-пам-пам. Вось і няма беляша. І венечкі няма. О.
Добрый день. Что за котик? Ха-ха-ха. Это дикий лясны кот. И он дикий лясны. Ох. Где ты там, беляшек? Беляш, ты где? Ты что? Ты таки чистый беляш. Был колись. Беляш свободний чоловік. Хай живе як хоче. Такий беляш. Ха. Ось і все. Няма больш беляша. Ён захацеў быць падлогаю, або не. Ён выйшаў на паляванне. Беляш! Беляш, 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 беляш! Что ты там сидишь? Думаешь, я тебя не бачу? О, не! Покуль я няма беляша. О, беляш, ты вось где ты был увесь гэты час, а я-то думал. Ты молодая вавёрочка. Скажи что-нибудь подписантам, чему ты таки чистый? Так, теперь мыйся. Ось так бывае, калі працуеш падлогаю. А ці працавалі падлогаю вы? Напишите ў каментарах. Пуньк. Ха. Вылізвае цяпер сябе там. На вакенцы сядзіць і штосьці ліжа. А праз вакенца ўсё бачна. І альтанка, і беляш. Где Венечка? Почему Венечка не на стриме? Венечка любит стримы. Кто это? Ты... Это я. Тут нейкія цікавыя тэхналогіі, якія выкарыстоўваюцца у незразумелых момантах. Не будем іх чапаць. Ха, а беляш усё яшчэ тамака. Забаўляецца беляшек. Беляш, беляш, беляш! Иди сюда. Эй, беляш! Ты где беляш? Иди сюда. Поцелуй подписантов. О, який добрый беляш. Целує подписантов. Ой-ой-ой. Який добрий. Який добрий котик. Ты такий добрый. Так. Животик почувствуй. А курка! Добрый котик. Ха, ноги боится. Злый котик. О, де Веніамінчик? Треба Веніамінчика. А його нема. Нема Вені. Венечки нема. А тут беляшик. Ляжить і дуреє. Беляш, пошли до хаты. Пошли до хаты, беляшик. Я тебя забираю. Не, беляш, древо не хата. Беляш.
Пошли до хаты. Эй, Беляш, ты куди? Пошли до хаты. Беляш, под батутье. О не, Беляш трапил под батутье, только не гэта. Беляш, вылазь под батуття. Беляш, вылезь под батуття, яно тебе не допоможет. Пошли до хаты, Беляш. О не. Что ты будешь теперь там жить? Под батуттем? Ау, Беляш проехал жить под батутте. Ха, а я тады пераехал жить у над батутте. Оу, ес. Доп, доп, доп. Оу, а кто гэта выбежал? Что, не хочешь жить у под батутте? Ха, а мы живем у над батутте. Шо вы? Скачете на батуте? Ну вот что вы скачете на моем батуте. Оу. А где глядачи? О не. Хтось скраў глядачу. Штосьці пишуть. Нейкія кружочки у Телеграме. Мы такое не читаем. Венечки няма на стрыме. Потым я скончу стрым, і Венечка будзе крычаць: а чаго гэта ты без мяне стрым правёў? Вось такі Венечка. І Навума няма на стрыме, і Венечкі. Нікога няма на стрыме, о не. А Беляш ёсць на стрыме? О, Беляш ёсць на стрыме. Прынамсі, ягоны азадак. Ха, Беляш. Так, Беляш? Беляш, иди сюда. Что ты? Белый котик. Иди сюда, Беляш. Поскочишь на батуте со мной. Не хочешь? Дурни? Белый котик. Эй, Беляш, иди сюда. Эй! Давай, иди сюда, Беляшек. Беляш, давай, Беляш. Куди ти прийшов? Ти не туди прийшов. Ах ти, белая дурында. Я тебе бачу. Оу, чиїсь лапки. Беляш, я веду, что это были твои лапки. Ты от меня не сховаешься. Ого, я ведаю, где ты живешь. Беляш! Беляш. Беляшек, чого ти там? І утюг одразу. Ось. Знову гэтая вавёрочка на свою бярозочку полезла. Нікога няма на стріме. Беляш, ти що, здув? Ти мене знизу атакуєш. Ви бачили? Знизу атакував. Який чоловік. Таких людей я не ведаю. Садись там. І чиясь ручка тут. Ой, атакує і утякає. Беляш. Такий дурний, такий белый, такий дебеляш котик. Ха! Ну что, давайте спать.
Уже, бачите, ніч. Оу, щит, Біля, що ти робиш? Ти здур. Оу, ноу! Біляш, ти куди на дерева попав? Оу, який ти майстер. Я не ведав, що ти такий майстер. Глядите, де він. Зараз я вам покажу. Опа. Де ти там, Біляшик? Гей, Біляш. Ха, ось і він. Опа. Біляш, що ти там робиш? Не викликать пожарних? Біляш, ти такий майстер. Ти така ваверочка. Беляшек, ты что, не котик, а ваверочка? Скажи что-нибудь, Беляш, подписантам. Беляш, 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 злазь! Пошли до хаты. Пошли до хаты, Беляш! Куда ты идешь? Там не хата. Там чужая хата. Хей, Беляш! Беляш! Злазь! Не так. Як залез, так і злазь. Так, і Беляш майстер ловить шишечки навод на древі. А ті ловять шишечки ваш кот. Напишіть у коментарях. Бум-бум-бум отримується. Оу, доп, yes, 6-7. 6-7, Біляш, 6-7 на древі, оу, no. Гей, Біляш, злазь із дерева. Не хочешь? Ты злезешь. Давай, злазь. Давай, злазь. Такий ёлуб, Біляш, ты такий ёлуб. О. А ті ёлуб ваш, Біляш, напишите в коментарях. Ось так. Хай Біляш сам розбирається зі своїми проблемами на древі, а я пойду гулять, шпацировать, швендаться, покуль Біляш там, сям, то є сьоє. Ну, Венечка пропускає стрім, а потім буде казати: Глеб, ти що, оханарев? Ти мене не було на стрімі, о не, все, тепер ти злий, Глеб. Ось так він скаже, напевне. Чин-чин-чау. Оу. Ну, пошли по вёсце. Ха-ха-ха. Пум-пум-чин, конь-конь-конь. 6-7. Пум-пум-пум. Доп-доп-доп, yes. Оу. Доп-доп-доп. Yes. Ха-ха-ха. Доп. Yes. 6-7. Оу. Чик-чик-чик. Пойду шукать батьку.
Дзень там прыязджае да мяне. Казаў, што прыедзе ўвечары бацька, а тут яго яшчэ няма. Ці зараз не вечар? Тун-тун-тун, Сагур. Які жах, вы паглядзіце. Гэта мураўгіны камень. Усё ў мурашках. Мурашнік. Гэтыя мурашкі такія. Оу, а гэтыя мурашкі такія. Яны збудавалі сабе мурашнік. Не, па-іншаму зараз запишу відосик на 49 секундаў. І пагналі. Оу, а гэтыя мурашкі незвычайныя. Яны збудавалі сабе мурашнік з камянёў. А з чаго збудаваны ваш мурашнік? Напішыце ў каментарах. Ці можа вы наогул не мурашкі? Ага. Ну як, прыгожа атрымалася, ці не? Адметны момант стварыў з стрыма. Пум-пум-пум. А чаму ўсе маўчаць? Ніхто нічога не піша. Чаму? Хто бы ведаў, чаму? Учора электрычнасць адключалася, бо быў дожджык. Вось так гэта працуе, як я разумею. Электрычнасць не захацела ісці да хаты, бо дожджык, а парасон электрычнасць забыла. Ось так бывае. Хтосьці едзе, але хто? Незразумела. Зараз мы пабачым, хто там едзе. Пум-пум-пум. Так. Ніхто нічога не піша. А можа я і не стрымлю? І гэта ўсё ў маёй галаве? Цалкам рэалістычна. Бярозы хочуць упасці на прыпынак. Яны хочуць прыпыніць існаванне прыпынку. Я зразумеў. Вы толькі паглядзіце. Бярозы атакуюць прыпынак. Які жах. Пайду-ка прыпынюся ў прыпынку. У наступным прыпынку. Бяроза. І яшчэ адзін адмен. О, хтосьці тут ідзе. А чыжа жывая? Я нават і не думаў пра гэта. Пойдем тады он туды. О, як яны хочуць знішчыць гэты прыпынак. Тут ужо нават чалавек знік. Можа, бярозы і знішчылі таго чалавека, які тут стаяў. А зараз хочуць прыпынак. Такі жах. Адметны момант створаны.
Ці мне запісаць аддзельна пра гэта відэа? І што вы думаеце, усе адзін чалавек, ха? О, нікога няма на стрыме. Ці на стрыме ніхто? Цікавае пытанне. Адметны момант са стрыма гэта 49 секундачак. Значыць, я маю прыдумаць тэкст на 49 секундачак? Пачынаем. Оу, no! Вы паглядзіце гэтыя 3 асі. Што гэта? Тады па-іншаму. Оу, no! Вы б толькі паглядзіце, гэтыя бярозы хочуць знішчыць. Што ж яны хочуць знішчыць? Прыпынак, толькі не гэта. Дзе ж мы будзем прыпыняцца? Вы толькі гляньце на гэта. О, не, яны так і над прыпынкам стаяць. Ужо трошкі пагана стаяць. Інакш яны б не намагаліся знішчыць прыпынак. Пум-пум-пум, гэтыя бярозы такія хуліганы, вы паглядзіце, яны сапраўдныя гарэзы, яны пілі піва на прыпынку і з'елі чалавека. Ён нават не паспеў зняць свой абутак. Во як яны. Злыя бярозы. Я заўжды не давяраў бярозам. Ну як вам? О, атрымалася? Ці не атрымалася? Што вы думаеце? Чаму ўсе маўчаць? Я не разумею. Можа, чат не працуе? Ці венечкі няма, таму ўсе маўчаць. Без венечкі не можна гаварыць. Я так і думаў. Веня не прабачае, калі гавораць без яго. О, дарэчы, там ферма недавно закрылася, ўсё. Не будзе фермы. Кароў там ужо няма. Вось так. А што у вас? А тут раней все позачынялася. Здалося. Ось такі шпацыр. О-хо-хо. А можа я пайду у ігумен і сустрэнусь там з бацькам, які хоча прыехаць увечары. Вось так. Уяўляеце? Вы тут нікога няма, людзёў няма, ніхто нічога не піша, але ёсць трэшчына. Не. А як гэта будзе? Трэснуў асфальт. Навошта ён трэснуў? Ён што? У кагосьці утрэскаўся. Чаму вы ўсе маўчыце ўвесь стрым? Вас усіх няма. І вы ў маёй галаве. Оу, доп, 6-7, yes. Шкібіді. Это поўны шкібіді. Тойлет. Оу, шкібіді, тойлет з'еў то, што я ему даваў. А ці бачылі вы шкібіді тойлета? Напішыце ў каментарах. А чыжа ніколі не была яшчэ такой прыгожаю. Але гэта покуль бярозы на яе не ўпадуць. Хтосьці едзе. Хто там едзе? Нейкі аўтамабайл. З вудачкаю. Ці што гэта? Што гэта ў яго там было? Гэта такая вуда? Штосьці, ці галіна? Штосьці ось такое ось, велізарнае. Незразумела.
Упершыню такое побачыў. Калі гэта вула, яе ж ільга скласці. О, показать вам Ачыскі акіян. Вось ён, Ачыскі акіян. Вы толькі паглядзіце, які акіян. О, такі чысты акіян. Так і хочацца ў гэтым акіяне пакупацца. Але я не ўзяў запасныя трусікі. Таму не ў гэты раз. Напишите, калі б вы хацелі б скупацца ў гэтым Ачыскім акіяне. Бусячкі мае. Ха! Оу, а тут хтосьці, бачыце, ўжо нейкая сцежачка тут. Значыць, хтосьці ўжо быў у гэтым Ачыскім акіяне і купаўся. Бачыце, тут няма лісця. І там, значыць, тут і там купаліся. Это відавочна. Это ж навука. Логіка з грэцкай мовы. Навука. Буба-буба. Тюнь-тюнь-тюнь. О, яблык. Ці можна цябе? Кисленькі яблык. Фу. О, і тут яшчэ Ачыскае мора. Гэта, вядома, не Ачыскі акіян. Але і не Ачыскае возера. Оу, мама мія. Тут можна і пасядзець. Оу, а там штосьці клюе, вы гляньце. Штосьці клюе. Там хлеб, походу, плавае. Я чую, як рыба чаўкае. Я не ведаў, што рыбы чаўкаюць. Все, наелася рыбка хлебом. О, якое мора. Тут і пасядзець можна, і пабелець, і прызагарэць. Що тут ёсць цікавага? Это вось так вось і вараць піва, вы разумееце? Вось тут бутэлечкі падрыхтавалі, потым гэта піва адразу ў бутэлечкі, а там рыбка штосьці жарэ. О, давайте яшчэ 49 секунд запишу, щоб потым быў шорц адразу. Я буду ручкамі вось так рабіць, щоб, ну, вы не будете бачыць, щоб я бачыў колькі секундаў. І паехалі. Оу, а дзе гэта я? Няўжо гэта мора? Але чаму яно такога колеру? Відавочна, гэта ж проста піва. Вось так і варыць сапраўднае беларускае піва у цэлым моры. Тут адразу падрыхтаваныя бутэлечкі і месца для працаўніка. Мабыць, сёння выходны. Ці не? Ці гэта не мора? Ці гэта не піва? Напішыце ў каментарах. Сапраўднае беларускае піва максімальна прыроднага паходжання. Сапраўднае. Нормально. Нормально, мабыць. Я не ведаю, чаму нельга гэтыя кліпы абрэзаць потым, калі я іх раблю. Яны па 49 секундаў роўна робяцца. Дарэчы, мотоциклісты тут праехалі. Я іх бачыў галавой, а не здымаў. Ось такі тут дзядоўнік з сапраўдных дзядоў. Вы паглядзіце. Дзядоўнік. Ха. Іду кудысь. Ха. Іду тудысь. Бу-бу-бу. Хтосьці робіць. Пум-пум-пум, знак. І што ён значыць?
Няўжо гэта знак? Закулісся? Не! Гэта не той знак. Ось, паглядзіце, якая прыгажосць. Але вам не цікава, таму вы каментары не пішаце. Я так і думаў. Не трэба вам паказваць прыгажосць. Оу, тут справа і злева так прыгожа. Оу, а вам не пакажу. Там хтосьці крычыць. Будзем падслухоўваць. Шосьці пра маленькіх дзяцей расказваюць. Я такое падслухоўваць не хочу. Вось так. Ну, венячкі няма на струмені. Я сумны. Што ж мы пабачым у гэтым баку вёсцы? Людзі, там людзі. Оу, і тут людзі. А тут людзі ёсць? Не ведаю. Але, магчыма, недзе паглыбей ёсць людзі. Цікава. Ці гарбат? Камары на акуляры сядаюць. Оу, гэта што? Вось такая прыгажосць у прыродзе ёсць. О-хо-хо. Хо-хо-хо. І хі-хі-хі. Ха-ха-ха. І ху-ху-ху. Казаў Санта-Клаус. Санта-Клаус быў такі чалавек. Санітарны. Але такі кляусны. Оу, здалося, што гэта лужына, а гэта проста асфальт. Вы паглядзіце, як гэты асфальт падобны на лужыну з першага погляду. Хіба не? Тун-тун-тун, сагур. Сагур? Што? Тун-тун-тун. Хата! У яе мы сёння не ўлазім. Тут прадаюць лідскі квас? Ці што? О, ўжо грыбы павырасталі, вы паглядзіце. Як іх трэба, ножикам ці проста вырываць? Напішыце ў каментарах. Слівы ёсць, нікаму не патрэбныя. За плотам, заплотныя слівы. Чык-чык. Тун-тун-тун, сагур. Ур-ур-ур. Бам-бам-бам, тун-тун-тун, тун-тун-тун, сагур. Оу-оу, хата зламала хребет. Трэба хруснуць хату. Толькі няма каму хруснуць гэтую хату, каб яна выпрасцілася. Але такая слівовая хата, вы паглядзіце. І тут слівы, і там слівы. І вось слівы, і яблыкі. Оу, хата эканамічная. Жэрці будзе шмат. Але ці не растуць неяк гэткая хата? Невядома. Ку-ку-ку, тун-тун-тун, сагур. Як кажуць у нас у вёсцы, сказаў тун-тун-тун, кажы і сагур. Так, менавіта так і кажуць. Тун-тун-тун, сагур. О не, хтосьці крычыць.
Тум-там, тум-там, тум, тум-там. Оу, ну. Кола. А дзе кока? Навошта кола, калі няма кокі? Напишите ў каментарах. А блокі хочуць стаць хмарамі і абассаць зямлю. Цікавая ў іх забаўка. Вы толькі паглядзіце. О не, тут канчае ачыжа. Оу, no. Тут ужо няма ачыжы. Як я можу далей ісці, калі далей няма ачыжы? Оу, no. Ну ўсё. Ачыжа скончылася. Я іду дадому. Іду дадому. Іду додому. Бум-бум-бум. Тум-тум-тум. Сагур, сагур. Тум-тум-тум, сагур. Венячка, сагур. Няма венячки на стрімі. Няма нікога на стрімі. Ёсць венячка на стрімі. Значить, усе на стрімі. О, не, няма венячки. Пойду плакать. Напевно. Або не. Або пойду спать. Ось такие продуктивные забавы у вёсцы. А что у вас? Ох. Колькі тут яблыкаў, яны можуць яго рабіць сідар. Або сок. Або перагной. Оу, yes, перагной. Оу, yes, будем экспортовать перагной на американский ранчо. І на американских ранчо буде беларускі перагной. З беларускіх сліваў і яблыкаў. О, яны правильно зрабілі, што палачку туды паставілі. Мы не паставілі, і яблыня зламалася, бо яблыкі цяжкія. І ніхто не прыехаў дапамагчы аб'есці яблыню. Шкада яе. Або не. Пу-пу-пур. Тум-тум-тум, сагур. Толькі не гэта. Рушыць навальніца. А я не прыгатаваў нават піцу, мама мія. Що, дастрымлю до 1 гадзіны і пойду ужо без стрыма. Так, такія вось забаўкі у птушак у вёсцы. Сядзець на кабелях. А звычайна ж кабелі сядзяць на... О! Во які. 6, 7. 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7, 6, 7. Бой. Сёння ніхто не хоча глядзець стрым. Чаму? Чаму ніхто не хоча глядзець стрым? Невядома. Нават вядомым. Перайду на іншы бок. Можа тут глядзяць стрым. І тут глядзяць стрым. Цікава, а ў якім боку тады глядзяць? Якім бокам тады глядзяць стрым? О, мама мія. Там людзі штосьці падымаюць, але мы іх фільмаваць не будзем. Хай падымаюць, што раняюць. Бум-бум-бум.
Як каже, як казав мой дед, тун-тун-тун, сагу. Ці гэта быў Веня. О, у мяне хопіць інтэрнэта нават да Ігуменшчыне. А ты ўжо едзеш, я тады пойду табе на сустрэчу, чтоб хутчэй сустрэцца. Мама мія. Ха, бацька, ты едзеш да мяне? Я цябе буду чакаць у Ігумене, побач з вялікім будынкам Ігумена. Не, ты не едзеш да мяне? Ты ўвесь гэты час мяне падманаў? Ты хацеў проста кінуць мяне у вёсцы? Тады я іду ў Менск. Там ад Ігумена недалёка. Ха. Ідзі дадому. Да якога дому? 9 ці 10? Дзе Венячка? Чаму яго няма на стрыме? Стрым без Вені? Стрым у сраку? А, до 28-го. До 28.08 трэба ўжо ўсё плаціць. Так. Мы не жома. О, я таксама не жома. Мы не дома. О, не, скажи, Вень, тады дай Веняшкі тэлефон, хай глядзі. Оу, тады Венячкі тэлефон, хай глядзіць стрым. Покуль мяне не збіла аўталаўка. Ідзеце куды? Пешкадранчыкам да Ігумена? Аўталаўка намагаецца мяне збіць, ці што? Ці гэта не аўталаўка? О, мне тэлефануе бацька. І як жа тады мой стрым, калі я возьму тэлефон? Я нават не ведаю. Ну добра, О, я вернулся. Ха. И он думал, что я не буду стримить. А я стримлю, бо я кто? Стример. Мама мия, пицца, о, пепперони. Ха. Чик-чик-чик, а тут хтосьці кудысьці ехаў. Мама мія, атрымоўваецца поўная. Ці мія, мама мія, Оу, 6F. Едзе жорсткі мотоцикліст. Жорстка едзе. А я жорстка іду. Оу. Іду дадому. Веня не глядзеў мой стрым. Цяпер я сумны. Мне бацька сказаў, што ніхто не глядзеў мой стрым. Пачынаецца дожджык. Я стаміўся. О, всё, я сумую. Ігуменскі акіян напаўняецца вадой. Оу, no. Апошні раз такое было у 1001 годзе. Оу, магчыма. Мама мія. Мія, мама. Оу, ўсё, да пабачэння тады вам, мои пупсики.